Адораных дзяцей сталіцы аб'ядноўвае першая школа маленькіх геніяў. Тут праграма выкладання грунтуецца на так званай ментальнай арыфметыцы. Дзеці ад 4 до 16 гадоў на занятках выкарыстоўваюць драўляныя японскія лічыльнікі. Сарабан. Рашэнне матэматычных задач менавіта такім чынам гарманічна развівае адразу два паўшар'і галаўнога мозга. Ужо літаральна пасля некалькіх тыдняў заняткаў ментальнай арыфметыкай бачныя вынікі. Дзеці лепш засвойваюць школьны матэрыял, становяцца больш сабранымі і дысцыплінаванымі. Наша методика построена таким образом, чтобы развивать именно два полушария головного мозга и укреплять межполушарные связи. А уже на этот развитый мозг можно будет наложить любое другое знание. Это может быть и изучение тех же школьных предметов гораздо лучше получается у детей, либо занятие творчеством, либо изучение иностранных языков. Ментальная арыфметыка як методыка заснавана больш за 2000 гадоў таму. Яна паспяхова працуе ўжо ў 52 краінах свету. У Канадзе, Кітаі, Японіі і Вялікабрытаніі. У Беларусі першая школа геніяў дзейнічае першы месяц.